Пачну з негаласлоўнай тэзы. Беларуская літаратура цуд, цуд трывалы і незнішчальны. Нават сёння, калі варожай культуры і беларускай культуры сілы робяць усё, каб пісьменнікі замаўчалі, каб парваць сувязі між аўтарамі і чытачамі, зачыняючы выдавецтва, пазбаўляючы выдаўцоў ліцэнзій, замыкаючы творчых людзей у турмы, выпіхваючы беларусаў за межы і будуючы жалезныя кардоны паміж намі, беларуская літаратура жыве і ўвасабляецца ў прыўкрасных, цікавых, інтрыгоўных, без усялякіх паправак на кепскія часы творах. Выдаўцы вучацца друкаваць кнігі там, дзе мы ёсць, чытачы вучацца іх знаходзіць, а незалежныя прэміі таксама не далі сябе знішчыць і даюць пераконлівы узор таго, што з'явілася вось зусім нядаўна і на што варта звярнуць асаблівую ўвагу вам, дарагія сябры. Прывітанне, сябры, з вами Андрэй Хаданович, і мы сёння пагаворым пра апошніх пераможцаў самай прэстыжнай беларускай літаратурнай незалежнай узнагароды прэміі імя Ежы Гідройца. Я сказаў пераможцаў у множным ліку, бо разгледжу 3 кнігі лаўрэатаў першай, другой і трэцяй узнагароды. То бок, ад шчырага сэрца параю прачытаць 3 кнігі, з якімі азнаёміцца варта. Запрашаю ў падарожжа па беларускай літаратуры такой, якой яна на сёння ёсць. Тры кнігі, якія я трымаю ў руках, кожная сама па сабе самадастатковы цуд, але і разам яны кажуць пра пэўныя тэндэнцыі. Беларуская літаратура робіцца больш уважлівай да факту. Беларускі пісьменнік ці пісьменніца не толькі чарадзей ці чарадзейка слова, але людзі, якія умеюць выдабыць з жыцця інфармацыю, пабыць пасярэднікам, падзеліцца з чытачамі чымсьці такім, што вынікае з самога жыцця, якое пераўзыходзяць нашыя пісьменніцкія фантазіі, непрыдуманыя цуды, якія захаваліся ў сваіх невідочных нішах, і задача пісьменніка, пісьменніка-рэпартэра, пісьменніка-падарожніка, пісьменніка-дакументаліста данесці гэта да нас. З 3 пераможцаў 2 кнігі відавочна належаць да нон-фікшн, да непрыдуманай літаратуры, альбо, скажем так, літаратуры, прыдуманай не намі. Я коротка скажу пра кожную з гэтых кніг і іх аўтараў, а таксама і пра саму прэмію яе анёла-ахоўніка Ежы Гідройца. Кніга, якая летась была адзначаная 3-й прэміяй, а шмат каму з аматараў літаратуры гэтага не хапіла, яны лічаць, што вартая і значна большага, кніга Сергея Лескіця «Шэпт». Кніга, якая выйшла адным накладам, але яго не хапіла, ён разляцеўся, пайшоў у народ. Я трымаю ў руках другое выданне, якое крышачку адрозніваецца ад першага. Назва красамоўная, назва адсылае нас да аўтэнтычнай беларускай традыцыі лекавання словам. Кніга, якая вядзе на тэрыторыю, якую скептыкі ды атэісты розных гатункаў шмат гадоў называлі прымхамі і забабонамі, але кожнаму ясна, што штосьці там крыецца важнае і таямнічае. Традыцыя ўплываць словам на рэчаіснасць, рабіць нематэрыяльнае матэрыяльным, прамоўленае мае свае наступствы для здароўя, для жыцця чалавека.
Тэкст пад вокладкай, якая разгортваецца і вядзе ў тое, што мы часам называем романтычна беларускім космасам. Незведаныя тэрыторыі традыцыяў, традыцыяў закрытых доўгія гады, традыцыі, якія траплялі на старонкі кніг збольшага навуковых, каментаваных, абмежаваным накладам выдадзеных, то бок не для ўсіх. Сергей Лескіць з пісьменнікаў, які адкрывае гэтыя традыцыі шырэйшаму чытачу, які ўжо, можа, страціў кантакт з бабулямі, прабабулямі і прапрабабулямі, якія былі да гэтай жывой традыцыі далучаныя. Аўтар кнігі, найперш фотограф-дакументаліст, прыдумаў літаратурны праект і 9 гадоў правёў у падарожжах па розных кутках Беларусі, ездзячы, сустракаючыся з чарадзейкамі, знахаркамі, шыптухамі, траўніцамі. Кожны, хто ездзіў у фальклорныя, у дыялекталагічныя экспедыцыі, ведае, як цяжка увайсці ў кантакт, не адштурхнуць, увайсці ў давер да аўтэнтычнага носьбіта традыцыі, які можа ёю падзяліцца. Як не проста зрабіць так, каб твая суразмоўніца забыла пра уключаны дыктафон альбо пагадзілася на здымкі. Сергей Лескіць паспяхова здзейсніў гэтае 9гадовае падарожжа, запісаў гэтыя размовы і вельмі сімпатычным чынам аформіў вынікі ў кніжцы, якая добра чытаецца, да якой цягнуцца чытачы. Тут ёсць падарожныя нататкі, маршруты Сергеевых вандровак, акалічнасці таго, як адбываліся сустрэчы з гэтымі важнымі гераінямі кнігі. Тут ёсць самі фотаздымкі, чорна-белыя, сканцэнтраваныя на вачах, якія шмат што гавораць пра шыптух і знахарак. І тут, можа быць, найважнейшае для аматараў літаратуры ёсць само слова гэтых замоваў. З захаваннем моўных, гаворкавых, дыялектавых, смачных асаблівасцяў, як гавораць гэтыя бабулі. Ёсць іх біяграфіі, пакручастыя жыццёвыя лёсы і само гаючае слова. Як казалі паэты пра вершы, найлепшыя словы ў найлепшым парядку. Словы, дзеяння якіх не хопіць без дару, які прыходзіць нам аднекуль, без мудрасці, якой падзеляцца з намі папярэднікі. Веды трэба своечасова перадаць, але разам з тым і самі славесныя формулы шэптаў, замоваў пагружаюць у чарадзейную беларускую паэзію. Незалежна ад таго, скептычна лічыце вы гэта проста словамі ці спадзеяцеся, што гэтыя словы падзейнічаюць. Еду ў сераду, Господ Бог попереду, что Богу, то и мне, а янгель-хранитель то упереди, то позади, сохраняй их, спасай, дорожку мне прославляй. Або, як шепчуть ад зубнога болю. Месяц Дунай, ці був ти на кананні? Був. А ці бачив ти мертвих? Бачив. А ці болять їх зуби? Не. Щоб не болели і мне, зари і ніколі. Альбо такая формула, якая не просто зачароўвае паэзіі, але страхуе нас ад небяспечнай сустрэчы з гадюкамі ў лесе. Ехаў Юрый на вороном коне, на золотом седле, вез 3 роски у хвосте, бить вужоў вужанят, гадюк гадянят, пут колодных, подсяродных, болотовух, сяротовух. Рабы, гад, забяры свой яд, чорны гад, забяры свой яд, сівы гад, забяры свой яд. Не забярэце яду, не будзе вам пошчаду ні ў горах, ні ў норах, ні ў вялікіх пячорах. Альбо зусім да вышыняў беларускай народнай паэзіі.
Божая матір по Сіянській горе ходила, за ручку свого синочка водила. Долегли вони спаті, сніться їй дивний сон, не так дивний, як праўдзіўны. Ісуса Христа на муку брали, на хрест ручки распинали, шипшиной тело нарезали, за ногтики спицы загоняли, кров горачу проливали. На синем море камень стоїть, а на тим камні церква стоїть, а у той церкви престол стоїть, там сам Господь сядіть, книжку читає, Петра і Павла гукає, приходить Петро і Павла і каже: Господь, як же ми любим Тебе, як ву мяне, так и я вас. Идите по миру, скажите слепому, кривому, глухому, нямому, хто буде молиться Богу, той не буде у смоле кипеть, не буде у вогне гореть, не буде у воде потопать, сам Господь буде стоять, душу остерагать. Прилетять янгелики з неба, возьмуть душу куди треба. Разом з тим у книжці є побутові деталі, гумор, асаблівасці характару гераінь, з якімі сустракаўся аўтар у сваім падарожжы. Традыцыйнае светабачанне, дзе не так і лёгка пракаветную мудрасць аддзяліць менавіта ад прымхаў і забабонаў. З нечага паблажліва усміхнуцца, а пачуўшы нешта, пачухаць патыліцу і здзіўлена сказаць сабе: так і ёсць. Як сказала адна з суразмоўніцаў, бабка Алена, а аўтар з выдаўцом вынеслі гэта на вокладку: пішыце, што там такога, хай людзі лечаць. Як я умру, дык хай застанецца памяць. Будзеце помніць. Памятаем, што Сергей апісвае і захоўвае тую натуру, якая адыходзіць, тыя традыцыі, якіх усё меней. І, безумоўна, той, хто прачытае, пагартае, а можа і праваліцца ў гэтую кнігу, дазнаецца нашмат болей пра невядомую нам Беларусь, якая вось яна на адлегласці рукі, на адлегласці падарожжа, на адлегласці размовы, якая невідочна схавана на адлегласці, але жыве і адкрываецца дапытліваму позірку. Другі лаўрэат – зборнік мастацкай прыдуманай прозы «Пасажыры карабля Тэсея», 3 аповесці ці 2 аповесці і маленькі тэкст на прыканцы. Аўтар Сцяпан Стурэйка найбольш вядомы як навуковец, гісторык, культурны антраполаг, даследчык спадчыны, аўтар абароненай у Ягеллонскім універсітэце дысертацыі, акадэмічны выкладчык, які працуе ў Вільні ў ЕГУ, Еўрапейскім гуманітарным універсітэце, выдавец навуковага часопіса «Контрол плюс Сейф», дзе так па-моднаму моваю IT, мовою камп'ютара выражае пафасны дзеяслоў «захаваць». Аўтар вядомы зборнікам сваёй эсеістыкі «Неспакойныя камяні». Гэта пра спадчыну, як пра спадчыну і нашае стаўленне да яе, ейнае стаўленне да нас, бо гэта двухбаковыя непростыя стасункі і мастацкая кніга Сцяпана. Найцікавейшай, мне падаецца, першая аповесць, на першую палову гэтага томіка займае і называецца «Пасажыры карабля Тэсея». Назва удалая, назва антычны парадокс. Што яшчэ лічыць, а чаго ўжо не лічыць аўтэнтычнай, праўдзівай спадчыны. Старажытна-грэцкі парадокс. Згодна з міфам, карабель, на якім Тэсей вярнуўся скрыта ў Афіны, захоўваўся афінянамі і штогод адпраўляўся са свяшчэннай місіяй на востраў Дэлас. Але час бег, карабель трухлеў, рамонт ішоў за рамонтам, у караблі паступова замянялі прагнілыя дошкі, аж да таго часу, пакуль сярод філосафаў не пачалася спрэчка. Гэта яшчэ той самы карабель,
або ўжо новы. Гэтак можна спытаць пра рэстаўрацыю ці кансервацыю любога помніка. Гэтак можна запытаць пра кожны замак і палац у серыі рэстаўрацыяў і кансервацыяў. Аўтар выглядае свядомым асветнікам, яшчэ і ў тым самым сэнсе, як у 18 стагоддзі ў эпоху асветніцтва пісьменнікі-філосафы, пісьменнікі, якія пашыралі актуальную рэвалюцыйную для свайго часу веду, карысталіся літаратурай як абгорткай, як трамплінам да той інфармацыі, якой хацелі падзяліцца з чытачамі. Не будзе лінівы чытач знаёміцца да глыбіні з навуковымі трактатамі не для ўсіх. Але калі загарнуць гэтую гісторыю у авантурны сюжэт, у дэтэктыўны сюжэт, у містычны сюжэт, калі аздобіць гэта анекдотамі і показкамі, то кантакт з чытачом і плён ад напісання будзе большым. Аўтар гэта адчувае і карыстаецца. Карыстаецца сваёй эрудыцыяй, балансуючы ці стараючыся балансаваць у найлепшых старонках, у яго гэта выходзіць між вучонасцю і лёгкасцю, калі ты з іранічнай, самаіранічнай усмешкай застаешся, слізгаеш на паверхні, але празрыста намікаеш на глыбіні праблему. Мне здаецца, знак мудрасці і дасведчанасці, знак унутранай сілы, калі ты можаш сабе гэта дазволіць, самаіранічны погляд на самога сябе. «Мама, тут у катакомбах так смярдзіць, я не магу». «Цішэй, гэта ж спадчына». Альбо крыху большая цытата. Усім вядомы фларэнтыйскі сіндром Стэндаля, калі ў турыста пачынаецца істэрыка ад празмернай канцэнтрацыі прыгажосці. Аднаго майго знаёмага ад надзвычай якасных архітэктурных помнікаў прабівала на бойку. Ён чапляўся да прахожых у Мілане, біўся з турыстамі ў Брюге, бег за гандляром марожаным у Барселоне. Вылечылі яго на радзіме нясвіжскія мужыкі, да якіх ён па старой завядзёнцы палез махацца, натхнёны недарэстаўраваным палацам Радзівілу. Тыя мужыкі, відаць, таксама натхнёныя, адмудохалі яго да паўсмерці. Праз месяц траўматалогіі хвароба адступіла і больш не вярталася. Часам да уласных прыдумак аўтар дадае слушнае цытаванне папярэднікаў, чаго вартая цытаваная тут насмешлівая казка Джані Радары пра іншапланетных прыхадняў, якія прылетаюць у Пізу, зацікаўленыя цудам, каб забраць пізанскую вежу сабе на планету. Спадчына, яна ж у агульным доступе, а іншапланетная абывателька выйграла яе ў латарэю. Прыхадні маюць здольнасць ператварыць вялікую вежу ў цацачную, амаль сувенірную, забраць яе з сабою, паставіць у гародчыку шчаслівай пераможцы і вярнуць ёй сапраўднае велічнае аблічча. Выратоўвае пізанцаў і ўсіх зямлян гандляр з турыстычнай крамкі. Ён падменьвае сапраўдную паменшаную вежу сувенірным турыстычным вырабам, і іншапланетнікі забіраюць гэтую драбнічку з сабою, а спадчына, часам яна капслокам пішацца ў кнізе, вялікая, велічная спадчына застаецца з зямлянамі. Але чым вы даведзяце, што тая вежа сапраўдная? Глядзіце, вунь і нецэнзурная лаянка на камянях засталась.
Роздумы пра матэрыяльную і нематэрыяльную культуру і спадчыну абгорнутыя ў дэтэктыўны сюжэт, які трымае. Згодна з рэцэптамі Умберта Эка і нашага улюбёнага Караткевіча, які раяў не цурацца нізавых, здавалася б, жанраў, а інтрыга ў тым, што ў розных беларускіх мясцовасцях пры загадкавых абставінах знікаюць помнікі культуры. І следчы, які ў адрозненне ад Караткевіча не гуманітарый, фалькларыст, гісторык, які проста з бегам абставін мусіць быць дэтэктывам, тут дэтэктыў прафесійны следчы, які бярэцца гэта разгадваць. Кароткі кантакт дэтэктыва з, так бы мовіць, адказным чыноўнікам на месцы. Таварыш лейтенант, я з прафесарам Загарульскім ліставаўся ў школе, потым у педагагічным вучыўся на гісторыка. Я родны край усім сэрцам люблю, як хрустальны сасуд. Не ведаю, чаму гэтыя помнікі знікаюць і хто іх крадзе. Спачатку будынак былой сінагогі ў Воранаве. Між тым на распрацоўку праектнай дакументацыі па яе аднаўленні наш аблвыканкам вылучыў 500 000 дэнамінаваных рублёў. Потым сядзіба ў Каменцы. Цяпер, калі ласка, касцёл, хоць і руіна, ды ўсё роўна шкада. А што заўтра? Гродна нам скрадуць. Галоўнае, як у гэтых умовах справаздачнасць весці, як мы бюджэтныя сродкі засвоілі, чаму колькасць гісторыка-культурных каштоўнасцяў на тэрыторыі раёна зменшыла, не ўбераглі? А як тут яе захаваеш, калі яно херак і знікае? Яшчэ ўчора дзяцей вазілі на экскурсію з вобласці, а сёння няма. Херак і няма. Не буду спойлерыць, забегаючы наперад, паказваючы развязку і даючы разгадку ўсіх загадак, тым больш, што і сам аўтар не гаворыць усяго, а толькі далікатна намікае. Але дзіўныя заканамернасці. Нашая дэструктыўная здольнасць знішчаць тое, што мы любім, шануем, ганарымся, можа быць гэты элемент знішчанасці, пашкоджанасці і дадае каштоўнасці спадчыны, як нецэнзурная лаянка, адзінае, што адрознівае сапраўдную пізанскую вежу ад сувенірных падробак. Нават руіны Пампеі пацярпелі ад бессэнсоўных бамбардзіровак брытанскай авіяцыі падчас Другой сусветнай, а затым рэстаўратары аднаўлялі іх руіннасць з руінаў. Ты заявіла, што дэструкцыя – абавязковая частка поспеху, прызнання і ператварэння ў легенду. А можа і наогул адзіны шлях. Я табе не паверыў. Права верыць ці не верыць іранічным канструкцыям Сцепана Стурэйкі, які, безумоўна, ведае пра што апавядае, які займаецца спадчынай, грунтоўна, усур'ёз і надоўга права чытача, але зазірнуць у кнігу вельмі пераконліва вам раю. І нарэшце фанфары, святло сафітов, імя абсалютнай пераможцы апошняй прэміі Гідройця, Ганна Кандрацюк і яе кніга, яе чарговая нон-фікшн у прысценку старога лесу. Гісторыі людзей з Белавежскай пушчы. Вечныя нараканні на прэмію Гідройця цягам дзесяцігоддзя. Чаму раз за разам галоўныя пераможцы мужчыны? Так складаецца, што і да сёння жанчына ў беларускім грамадстве мае менш магчымасцяў засяродзіцца, асабліва на такіх літаратурных жанрах, якія адбіраюць шмат часу, а проза, прыдуманая ці не, яна з такіх жанраў. Прыемна, што ўжо другі раз адбываецца выключэнне. Цягам 3 гадоў 2 жанчыны з'явіліся сярод пераможцаў, і якім захапленнем гэта сустракалі чытачы. Я распавядаў вам пра Еву Віжнавец і яе кнігу «Па што ідзеш
Воўча, другая такая пераможца жанчына Ганна Кандрацюк. І яшчэ адна сімпатычная тэндэнцыя. Упершыню галоўную беларускую незалежную прэмію атрымлівае пісьменніца з Беластотчыны, з польскага Падляшша. Беларусы тамтэйшыя, якія такія ж, як мы, але крышачку інакшыя, і мы недастаткова ведаем, безумоўна, адно пра аднога. Можа быць, цяперашняя беда, якая прыйшла да нас і параскідвала, паператасоўвала па краінах, калі тыя, хто зусім недаўна прыехаў, у тым ліку у Беласток і ваколіцу, сустрэнуцца з беларусамі, якія спрадвеку тут жывуць, маючы пашпарты іншага колеру, іншай дзяржавы. Калі Бог, нам ёсць што дазнацца, даведацца адно пра аднаго. Ганна Кандрацюк піша па-беларуску і па-польску, шмат гадоў працуе ў галоўным беларускім перыёдыку, у тыднёвіку «Ніва», што выходзіць у Беластоку. Напісала некалькі польскамоўных кніг: «Встроны», «Тарасевіча», таксама «Бяорусь», «Міласць» і «Маразм». Часам піша апавяданне, але найчасцей журналісцкія, рэпартэрскія падарожжы, даследаванні. Як, напрыклад, яе кніга «Па Прыпяці», «Па Нобель», якая ўжо ўваходзіла ў шорт-ліст прэміі Гідройця раней, так і гісторыі людзей з Белавежскай пушчы, якія летась перамаглі на Гідройце. Беларусы і беларускі памежных белавежскіх вёсачак са сваімі гісторыямі, са сваімі, прывітанне Сергею Лескіцю, моўнымі асаблівасцямі, манерамі, тэмпераментам, светапоглядам, таямніцамі, якія, можа, доўгія дзесяцігоддзі хаваліся і нікому не прагаворваліся. Як, напрыклад, гісторыя з Другой сусветнай вайны, якая зусім іншым святлом падсвечвае тое, што мы прывыклі бачыць альбо з прапагандысцкіх рэжымных крыніцаў, дзе ўсё суцэльная хлусня і містыфікацыя, так і з незалежных альтэрнатыўных крыніцаў. Здавалася, што б новага можна было дадаць пра гісторыю знішчэння на паневоленых нацыстамі тэрыторыях. Масавыя расстрэлы і павешанне людзей у вёсках, многія з якіх знікалі цалкам. Здавалася б, знаёмая нам гісторыя. Мы чыталі Алеся Адамовіча, Васіля Быкава і Светлану Алексіевіч. Мы ведаем кнігу «Я з вогненнай вёскі». Але нечаканая пабытовая дэталь, якая ўваходзіць на трагічную старонку і асвятляе ўсё іншым святлом. Нечаканы вобраз, здавалася б, ворага, які выратоўвае людзей у апошні момант. Ніякі Галівуд з Стывенам Спілбергам не прыдумалі б такіх паваротаў сюжэтаў, як распавядае само жыццё вуснамі людзей, з якімі, як рэпартэрка Ганна Кандрацюк, размаўляе, і як пісьменніца даносіць іх галасы да нас. Рэлігійны цуд паяднаны з гісторыяй знішчэння, а у выніку гісторыі ўратавання. 1942 год, вёска Рашкоўка, якая мусіць быць знішчаная, але ў нейкі момант штось незразумелае, як бывае з цудамі і дзівамі, спыніла гісторыю знішчэння. Рашкоўка вядомая на ўсю Беларусь праз цуд «Яўленне Божай Маці», якая з'явілася над Пушчанскай вёскай 28 верасня 1942 года. У самы крытычны момант. Да таго прамовіла вуснамі нямецкага афіцэра, які на месца расстрэлу апусціўся звысі на самалёце. Рашкоўка, адзіная ў сваім родзе, пасля цуду з удзелам нямецкага афіцэра тут вокамгненна збудавалі цыркву і асвяцілі яе
у гонар казанскай іконы Божая Маці. Нямецкі афіцэр бачыць праяву Божая Маці у небе, яна звяртаецца да яго, кажучы пра невінаватасць асуджаных на смерць людзей, і афіцэр адмяняе свой загад і ў апошні момант выратоўвае людзей. Уражвае, мяне найбольш у гэтай гісторыі ўразіла іншае. За некалькі хвілін да цудоўнага выратавання адзін з асуджаных на смерць робіць штосьці нетыповае. Калі карнікі на світанні уварваліся ў Рашкоўку, адразу назначылі групу з 20 мужчын і загадалі капаць роў. У ім, калі трымацца архіўнай статыстыкі, мела змясціцца 264 асобы. Усе тыя жыхары вёскі, што заставаліся па-за назначанымі катэгорыямі, былі прысуджаныя да расстрэлу. У народзе гэтае месца завуць ласкава – ямка. А мой бацька бутэльку гарэлкі з сабой у ямку захапіў, прыводзіць сямейны расказ Ліда Ландратава. І як наблізілася тая пара, што будуць ужо страляць, ён адкрыў бутэльку, хліснуў і падаў далей. Кожны кульнуў па глытку, перадаў далей, па чарзе. А далей побач немец стаіць. Дык мужчыны спыталі ў яго: «А вы будзеце?» «Да», адказаў ён і таксама хліснуў капельку, перадаў далей. А пасля самалёт прыляцеў. Хто хоча, няхай лічыць збегам акалічнасці. Хто хоча, няхай прыдумае канспіралагічную тэорыю прычынна-выніковай сувязі. Але свет, які распавядае Ганна Кандрацюк, загадкавы, таямнічы і нясе адкрыцці на тэрыторыі, здавалася б, добра знаёмага. І адкрыцці гэтыя агаломшваюць, як уратаванне на краі магілы, як жаданне асуджаных на смерць падзяліцца апошнім з ворагам на краю свайго жыцця. Сама прэмія Гідройца уручаецца ўжо 12 гадоў. Першыя 9 у адносна мірныя часы у Менску, пакуль можна было гэта рабіць у Менску. Апошнія 3 гады у Польшчы. Двойчы ва ўрачыстай калоннай зале Варшаўскага універсітэта, а апошні раз зусім недаўна суперурачыста у Гданьску у прасторы культавага двара Артуса з гарматай, якая урачыста страляла ў гонар пераможца, у атачэнне польскага бамонду і беларусаў, якія не толькі жывуць у Гданьску і сабраліся паглядзець на цікавостку, але і прыязджалі з самых розных гарадоў. Упершыню ролікі па творах пераможцаў пісаў штучны інтэлект. А сябры журы, каб уратаваць рэпутацыю чалавечага розуму, прыдумлялі свае формулы, за што узнагароджваюць найлепшыя кніжкі. На працягу гісторыі тузін гадоў прэміі Гідройца пераможцамі пабывалі Павел Костюкевич за сваю кароткую прозу, Уладзімір Нікляеў за менскі раман «Аўтамат з газіроўкай з сіропам і без», Ігар Бабкоў таксама за вельмі менскую гісторыю «Хвілінка», Віктар Касько, Макс Шчур, Зміцер Бартосік упершыню нон-фікшн перамагае, Владзімір Арлоў за свае танцы над горадам і Ілля Сін за свой раман «Лібіда». Чарговыя кнігі нон-фікшн, Сергей Дубавец з рэпартажамі Танта Марэскі, гэта аповеды пра судовую расправу над мытнікам і беларускім культурным дзеячам Алесем Юркойцам. Гэта Сергея Бламейка, таксама з нон-фікшн, гісторыя знішчэння верхняга гораду у Менску. Прывітанне Сцяпану Стурэйку,
як у нас ставяцца да культурнай спадчыны і што магло б быць і у якой Беларусі мы жылі, каб гэтая спадчына ў сталіцы краіны ацалела. І, вядома, згаданыя жанчыны-пераможцы Ева Вежнавец з «Па што ідзеш, воўча» і Ганна Кондратюк, пра якую я толькі што вам распавядаў. Знакавы выбар патрона прэміі Ежы Гідройца, які ў чымсьці вызначыў ейны лёс. Арганізатары доўга выбіралі, чыйго імя. Яно мусіла быць вымоўным як для беларусаў, так і для палякаў, бо прэмія яшчэ спосаб падтрымкі беларускай літаратуры з польскага боку. Разам з беларускім пэн-цэнтрам і незалежным саюзам беларускіх пісьменнікаў была польская амбасада і польскі інстытут у Менску. Дык вось, Ежы Гідройц, ураджэнец Менску, а потым культавы рэдактар эмігранцкага выдання пасля Другой сусветнай вайны у парыжскім прадмесце, у Мезон Лафіце. Ежы Гідройц утварае выдавецтва «Інстытут літарацкі» і часопіс «Культура», які рэгулярна выходзіць і ёсць фактычна галоўнай трыбунай культурнага супраціву той савецкай акупацыі, якая прыйшла ва ўсходнюю і цэнтральную Еўропу. Ежы Гідройц, які не толькі друкаваў найлепшых аўтараў, што не маглі друкавацца на радзіме, але і сфармуляваў прынцыпы палітычных і культурных стасункаў палякаў з суседзямі на Усходзе. Задоўга да развалу Савецкага Саюза прарочыў паўставанне незалежных дзяржаваў Літвы, Украіны і, канешне, Беларусі і фармуляваў прынцыпы раўнапраўных адносін паміж гэтымі народамі і культурамі. Прычым ніякага альтруізму ў гэтым не было, гэта наўпрост прагматычныя рэчы. Лепей мець культурнага, цывілізаванага, прадказальнага суседа, з якім можна дамовіцца і супрацоўнічаць, чым з той Расіяй, якая заўжды была ірацыянальнай і непрадказальнай, а сёння пагражае існаванню ўсёй Еўропы. Ежы Гідройц, чыя прысутнасць у сённяшнім Менску, у сённяшняй Беларусі шмат што гаворыць пра саму сённяшнюю Беларусь. Так, у Менску з'явілася вуліца Гідройца. І так, гэтая вуліца перасякаецца з праспектам Дзяржынскага. Калі палякі чуюць гэтую гісторыю, яны не даюць веры, бо напраўду нашыя нялёгкія крокі у незалежнасць, праўдзівую незалежнасць у Еўропу і інтэграцыю ў яе толькі самыя першыя і патрабуюць доўгага шляху. Ад бязмежных праспектаў Дзяржынскага і іншых вуліцаў, перапоўненых імёнамі сталінскіх забойцаў, якія і сёння красуюцца ў Менску ды іншых нашых гарадах, да вуліцаў, тапонімаў, якія ўсё яшчэ чакаюць вяртання сабе сваіх гістарычных імёнаў, альбо чакаюць на ўшанаванне імёнамі тых, хто напраўду нарадзіўся ў нас і варты ўшанавання. Дарагія сябры, шануем сваё, цікавімся сваім, калі ласка, не лінуйцеся, дзеліцеся спасылкамі на гэтае відэо з аднадумцамі і цікаўнымі людзьмі, стаўце лайкі, расшарвайце, чытайма нашу сучасную літаратуру, якая, нягледзячы на катастрофу, пішацца, будзе пісацца, множым тэрыторыю для сустрэчы аўтараў і чытачоў. Беларуская культура, беларуская спадчына, Сцепан Стурэйка не дасць схлусіць. Гэта мы, жыве беларуская культура і жыве Беларусь.